Прывітанне! Голас футбола Андрэй Ільеня, то бок я, заклікаю ўсіх ахвотных не марудзіць і як мага хутчэй даслаць на адпаведны адрас дэмку, каб у рэшце рэшт выдатна праявіць сябе ў эфіры на айчынных стадыёнах у наступным сезоне. А каб выканаць заданне найлепш, дам некалькі карысных парад. Па-першае, прадэманструй выдатнае веданне нашага футбола, суддзяў, гульцоў ды трэнераў. Няхай усе зразумеюць, што ты ў тэме. Па-другое, не збівайся толькі на пераказ таго, што адбываецца на футбольным поле. Дазволь зрабіць сабе выснову ці выказаць меркаванне па ўбачаным. Па-трэцяе, адкажы самому сабе на пытанне, чаму менавіта ты павінен стаць голасам футбола. І падчас запісу пакажы свае моцныя бакі. Па-чацвёртае, вядзі свой аповед натуральна і без пустых эмоцый. Гэта вельмі паспрыяе тваім перспектывам. І апошняе, адкінь у бок хваляванні і проста атрымлівай асалоду ад працэсу. Поспеха ўсім і кожнаму.